Ночью дрэва упала на дорогу по трассе Р-38 у Чачэрскім раёне. Пацярпелых няма. Моцны ветер паваліў на дорогу і дрэва пад Гомелем. Работнікі даўгалескага лясніцтва неадкладна прыбылі на месца і ўбралі яго. Рух по трассе быў хутка адноўлены. У Гомеле аналагічны выпадак зафіксаваны на вуліцы Юбілейнай. Яшчэ адна ахвяра непагадзі – светлафор побач з паліклінікай на Мазурава. Дарэчы, аранжавы ўзровень небяспекі з-за моцнага ветру абвешчаны ў рэгіёне на нядзелю 26 красавіка. Аператыўныя службы заклікаюць да асцярожнасці.